Царква вучыць, што веруючаму чалавеку пост неабходны, каб настроіць сябе на сустрэчу Раства Хрыстова, усвядоміць таямніцу богаўцелаўлення. У гэты час асаблівую увагу неабходна надаць сваёй душы, добраахвотна адмаўляючыся ад скаромнай ежы і забаў, надаваць больш часу малітве і добрым справам. З 2 па 6 студзеня пост становіцца больш строгім, а 6 студзеня прынята не есць нічога да першай зоркі. Пры гэтым абмежаванне ў ежы не табу і не самамэта. Гэта толькі спосаб, які дапамагае чалавеку сканцэнтравацца на духоўным. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрэсе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кусташова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.